Каля 1000 работникаў і больш за 450 кубаметраў драўніны за год. Івацевіч дрэў – адзін з буйнейшых у Беларусі вытворцаў драўняна-стружкавых пліт. Прадукцыю прадпрыемства набываюць больш за 30 краін. Сёлета тут пачаў працаваць і мэблевы цех. В этом году мы завершили реализацию инвестиционного проекта по организации мебельного производства. Буквально несколько месяцев назад ввели его в эксплуатацию. Производим мебель класса суперэконом, ориентированную в первую очередь на основную массу населения страны. В том числе в настоящий момент мы уже экспортируем данную мебель. География экспорта у нас это Российская Федерация, Казахстан, в том числе даже Соединенные Штаты Америки. У Егіпце таксама імкнуцца да развіцця мэблевай вытворчасці. Таму прадстаўнікоў палаты вытворцаў прадукцыі дрэваапрацоўкі і мэблі Егіпта цікавіць івацевіцкі вопыт. Сёння тое, што мы ўбачылі тут на Івацевіч дрэў, гэта выкарыстанне самых сучасных тэхналогій, высокая якасць прадукцыі. У нас толькі самыя добрыя ўважанні. У мебельнай вытворчасці нам спатрэбяцца пліты, якія тут выпускаюць. І, магчыма, мы будзем іх закупляць. Зацікаўлена ў наладжванні гандлёва-эканамічных стасункаў з Егіптам і наша краіна. Сёння больш за 60% прадукцыі канцэрна «Беллеспаперпрам» экспартуецца ў 55 краін свету. Африка таксама перспектыўны напрамак. В первую очередь их интересует такая продукция, производимая нашим предприятием, как фанера, как плитная продукция, которую производят в частности предприятия Ивацевич дрэў. Дальше интересует лесный пиломатериал. То есть все исходное сырье, которое заинтересовано именно для производства мебели на территории. Дальше их интересует вопрос подготовки и переподготовки кадров мебельных, так сказать, производств или деревообработки, подготовка, которой занимается наш профильный университет. Праз месяц Егіпет наведае беларуская дэлегацыя, і, магчыма, вынікам гэтага стануць афіцыйныя пагадненні паміж дзвюма краінамі не толькі ў дрэваапрацоўчай галіне і мэблевай вытворчасці, але і ў іншых сферах.